валом печали к островам ли сиреневых птиц. Все равно, где бы мы ни причалили, не поднять нам с тобой ресниц. Мне заўсёды чагось не стае, штосьці вабіць, кудысьці цягне, знаць, як кожная птушка пяе, знаць, як кожная кветка пахне, знаць, аб чым стане бор шумець, што зашэпча ветразь крылаты, сэрца кожнае разумець, кожны клопат, кожнае хаты, знаць, якім будзе заўтра дзень і якой за сталом бяседа, і якім будзе лёс людзей год праз 300 мне рупіць ведаць. А пакуль мне чагось не стае, штосьці вабіць, кудысьці цягне, небасхіл жаўрукамі пяе, падарожным дымам пахне. Сэрцы б'юцца ў грудзях людзей, за сталамі цякуць бяседы, і зямля пад нагамі гудзе. Мне спакою на свеце не ведаць. 100 книг было написано им за 50 лет творческой деятельности, а точнее 101. Рукопись последней книги он отослал в издательство за месяц до того, как его не стало. Эта книга была посвящена творчеству Владимира Короткевича. Кто-то скажет, ну и что? За 50 лет можно написать и больше книг? Можно. Но ведь главное, о чем эти книги? Что в них? О чем его книги? Они о любви к родному языку, к великим носителям этого языка, создавшим великую литературу. И это не высокие слова, это не пафос, так оно и есть. Его книги о любви к родному краю, к тому месту, где он родился, вырос и жил. Его книги о любви к своей родине, Беларуси. Его творчество многообразно. Научные трактаты, монографии, поэзия, проза, произведения для детей и переводы. Он был замечательным педагогом, и те, кто помнит его, те, кто знали его, его родные, близкие, его коллеги, друзья, могут рассказать о нем, каким же он был писателем и переводчиком, ученым и преподавателем, каким он был человеком. Он, доктор филологических наук, профессор Олег Антонович Лойко. З Олегом Антоновичем Лойком мы былі знаёмы на працягу, па-мойму, 6 дзесяткаў гадоў. Я на яго вачах вырас ад студэнта да доктара навук прафесара. Ён на маіх вачах вырас ад дацэнта, нават выкладчыка, кандыдата навук, да доктара навук, прафесара, члена-карэспандэнта Акадэміі навук. У аспірантуры за такім бяседным сталом ён мяне прымусіў на «ты» яго называць. Я ніяк не мог, учарашні выкладчык, і я буду на «ты». Але паступова не толькі я, але і другія былыя студэнты, аспіранты называлі яго на «ты». Мы ездзілі да яго на 50-годдзе, якое ён у Слонімі адзначаў. Звычайна па дарозе ён спыняў аўтобус, і пачыналася, як мы казалі, папаска. Это былі выдатныя мясціны. Вот ён казаў, тут расце зуброўка. І сапраўды мы нават збіралі гэтую зуброўку. Это ўжо быў май месяц.
Нарадзіўся якраз 1 мая. А пасля так здарылася, што вот 60годдзе папрасіў мяне весці ў тым жа Слоніме яго юбілейны вечар. І апошні нават здымак, калі мы ездзілі 1 мая 2008 года, яго весь жываць з днём нараджэння. У 67 годзе я абараняў кандыдацкую дысертацыю. Прысутнічалі многія цікавыя людзі. Уладзімір Караткевіч намаляваў цэлы альбомчык. І ў прыватнасці намаляваў неафіцыйнага апанента, як он напісаў на імянінах, дысертанта Лойку. Некалькі штрыхоў, акуляраў, як Лойка пісаў, зломак на носе, галава, залысіна вялікая і Лойка. Так як я ўсе свае кнігі яму падпісаў, так і ён абсалютна ўсе свае кнігі падпісаў. Дарагі Слаўка, дзякую за твае штрыхі да партрэта майго і шкадую, што не паспеў яшчэ штрыхануць пра цябе, але спадзяюся паспець яшчэ. Олег Лойка. 3 травеня 93 года, Менск. Лойка – гэта фігура незвычайная, я б сказаў. Ён быў натура надзвычай вясёлая, іграў на акардэёне, любіў танцаваць. Я памятаю, як ён полечку вытанцоўваў, голас у яго быў хорошы. У яго нешта было цыганскае. Ён пра гэта гаварыў. Дзед ці прадзед быў цыган. І, відаць, нейкая такая цыганская кроў кіпучая, відаць, засталася і ў яго жылах. Гарнуліся да яго ўсе. Ён надзвычай быў такі таварыскі, чалавечны быў. І разам з тым гэта выдатны і вучоны, і пісьменнік. Фігура надзвычай энцыклапедычная і адраджэнская, усебаковая. Усім карэннем у табе, адной галінкай над табою. Чым заслужыў, калі паспеў, што ты мяне з крыніцаў поеш? А чым табе даўгі сплаціць, якіх чым больш жыву, не меней? Як зорны хлеб мой захаціць? Скарынка у духмяным кмене. Не сорамна любіць да слёз, лічыць твой боль і ўзлёт сваімі і дзякаваць вялікі лёс, што даў спазнаць цябе, радзіма. Аглухну не ад зім і лет, а слепну не ад скрух і плачу, ад прагі чуць твой кожны шэпт і ўсю твою бясконцасць бачыць. Моя радзіма. Творческое наследие Олега Антоновича Лойко, оно бесценно, оно уникально, и, если говорить честно, аналогов в истории белорусской литературы ему нет. Свой первый сборник стихов «На юначых шляхах» он издал в 1959 году, а потом были и другие, всего 16. «Линия життя», «Скрижали», «Щирость», «Дороги» и «Летутени». Он издал 6 книг для детей, 2 романа-эссе, которые посвятил Янке Купали и Франциску Скорини, монографии о творческой деятельности Адама Мицкевича и Максима Богдановича. Он перевел на белорусский язык стихи Верлена и Гёте. Он перевел на белорусский язык стихи поэтов России, Литвы и Украины. Он является автором и составителем антологии польской поэзии, а называется она «От Буга до Вислы», и в этот том вошли произведения 180 польских поэтов. Он был великолепным педагогом, и его лекции были не просто занятия, а удивительные путешествия в мир истории, литературы разных эпох. И что бы он ни делал, все это было проникнуто очень особым чувством, очень светлым, очень искренним, потому что все шло от души. В этом была какая-то возвышенная романтика и мягкий юмор. Государство очень высоко оценило его титанический труд. Он был кавалером ордена Дружбы народов, лауреатом Государственной премии имени Якуба Колоса, являлся членом-корреспондентом Академии наук БССР. И все это за талант, за заслуги, за свой труд, за свое
подвижничества. Ночь не дня минулого тень. Я люблю тебе з зорамі, ночка. Пры страсе іскрыцца лядзень, зоркі дальнія ў ім вугалёчак. Дакрануся гарачай рукой, абхаплю, ды не пераламаю. Хоць на хвілю сагрэю шчакой і сусвет у руцэ патрымаю. Уначэй виднота своя, хоць мо дзень і болей ведушы, ды не вылавіць зор з ручая і не ўбачыць іх па-над пушчай. Вы ж калі, мае вочы зарчэй, ці тады, калі сонцам ружыць, ці сярод працавітых начэй, што сузор'і навокал кружыць. І хто больш разумее людзей, дзень верлівы ці ціхія ночкі, пры страсе ірдзіцца лядзень, зорак дальніх у ім вугалёчкі. Вспоминается Слоним, безумовно. Слоним – это родима моего деда. Але ж ён у сваіх успамінах піша, што яго дзяцінства – это больш вёскі. Загалічы, крывічы, адкуль яго бацькі. Нарадзіўся ён у Слоніме. У нас унукаў атрымалася нейкая паралель. Мы нарадзіліся ўтрох у Мінску, але ж дзяцінства успамінаецца Слонім. Пакінулі мяне з дзедам, пайшлі па сваіх справах, вяртаюцца. Дзед сидзіць за столом, піша. Это яго звычайная, так сказать, поза. Я сижу перед ним на столе, бляшаным бубном. Я его стукаю, грохот, лямант. Але ж дзед зусім не заважае, продолжае свою працу. Дзед, рано скажу, што быў ўсё ж таки рыбак. У яго бацька быў рыбак, гэта так, мой прадзед. Вось. А дзед карыстаўся спінінгам. На той час это была такая навінка. Вось. І цягаў шчупакоў, і так нармальна цягаў. І у яго была такая, так сказаць, ідэя, не ведаю, як гэта сказаць. Калі у мяне падыходзіў дзень нараджэння, он у меня быў у жніўні. Ось, он до гэтага часу стараўся налавіць столькі шчупакоў, колькі мне было гадоў. Успомнілася гадоў. Ось. І вось на 10 гадоў моих на першы юбілей такі вось, ён вельмі, конечно, хацеў это зрабіць, але выйшаў такі затык. Не лавілася апошняя 10-я, это рыбіна. Ось. І накануне ён пайшоў лавіць, пайшоў сумны. А вось ранкам на дзень нараджэння 17 жніўня я прачнуўся, выйшаў за хату і бачу, што па сцежцы ад рэчкі ідзе задаволены дзед і трымае гэтага 10-го шчупака. Ён раненька ўстаў, вось ім пашчасціла, і ён забіў мне такі падарунак, ну і сабе, напэўна, таксама. Чалавек ён быў даволі мяккі. Але ж былі вось сітуацыі, менавіта вось калі ўжо стаў стыкацца не ў сямейных абставінах, дзеці на працы, дзе-то на вучобе, ён мог быць вельмі прынцыповым, причем вот мог покрыўдзіць. Дзяцінства оно было счастливым, напэўна, і таму, што быў дзед. Падае снег на сэрца, не боючыся растаць, бо сэрца на песню бярэцца, на цэлы свет спяваць. Куды ж ты, дрыготкая ланя, збіўшы сняжынкі, ляціш? Снег цішыні пасланнік, снег бласлаўляе ціш. Высокі, як белае неба, нізкі, як белы дол. Снегам апасці б нема, свет блаславіўшы наўкол. Мяккі, спакойны, любімы, радасці ўцеха з утех, быццам дзяўчынкі імя лані шапчуе. Снег. Олег Антонович Лойко родился 1 мая 1931 года в городе Слониме Гродненской области в семье фельдшера. Очень большое влияние на формирование его литературных вкусов оказала мать Мария Ивановна, которая любила литературу и хорошо знала народное устное поэтическое творчество. Именно она познакомила его с песнями Забейды Сумецкого, именно она отправила его первые стихи в Барановичскую газету. Так что судьба будущего поэта, писателя, прозаика, переводчика, историка литературы была определена уже в детстве.
В 1953 году Олег Антонович Лойко окончил филологический факультет БГУ и долгое время работал там преподавателем, а с 1985 года он заведующий кафедрой литературы и одновременно читал курс белорусской литературы в университете польского города Седельце. Все, что он делал с большой любовью и с большой ответственностью перед собой и перед теми, для кого он это делал. Многие годы он возглавлял литературное объединение филфака «Узлет». О нем белорусский поэт Михаил Скобла сказал: «Я преклоняюсь перед Олегом Антоновичем Лойко. Он сделал очень огромную, важную работу. И эту работу мог сделать только человек, который не жалел себя. Он получил задание с неба и выполнил это задание». Заклинаю, прошу сівізну, не тумань панадворак росны, непаўторную нашу вясну, непаўторныя нашы вёсны. Непаўторнае не забыць, з пацалункам боязным першым, што лягчэй было паўтарыць у непаўторных песнях і вершах. Непаўторнае з памяці той, што як сонца заззяла навекі, апраменіўшы ласкай святой залатыя твае павекі. Я молю, я прашу сівізну, не тумань панадворак росны, непаўторную нашу вясну, непаўторныя нашы вёсны. Олег Антонович Лойко – это мой любимый наставник. Он был навуковым консультантом моей докторской диссертации. Таких вучняў, як я, у Олега Антоновича вельмі много. Не просто когорта, а целый легион. И именно тому, что Олег Антонович был вот не столькі цэзарам, колькі вялікім дэмакратам. Ён вельмі добра разумеў, што беларусы вельмі падзеленая нацыя. Мы заходнікі, усходнікі, мы каталікі, мы праваслаўныя, мы любім старое і вельмі любім новае. І мы яшчэ не прывыклі адзін аднаго любіць, паважаць, слухаць і старацца зразумець. Олег Антонович ад усіх адрозніваўся тым, што ён першы адчуў, што ў нашай новай, дзяржаўнай, незалежнай Беларусі трэба нам па-новаму вучыцца любіць і слухаць адзін аднаго. І ён не дзяліў сваіх вучняў на тых, хто яму больш блізкі, менш блізкі, больш зразумелы, менш зразумелы. Ён гатовы быў сваей ідэі, якіх у яго было вельмі шмат, аддаваць усім абсалютна шчодра і з вялікім жаданнем поспеху. Не баяўся браць сабе амбітных, недысцыплінаваных вучняў. А з другога боку, ён падтрымліваў тых, хто быў сабе не вельмі ўпэўнены. Олег Антонович дапамагаў раскрыцца, можа быць, і дужа сціплым. І таму ў яго так многа вучняў. І сам ён быў чалавекам вельмі свабодным. І ён гэтаму вучыў сваіх вучняў, як настаўнік, як педагог. Умеў марыць і умеў свае мары рэалізоўваць. Ён бачыў, што па старабеларускай літаратуры няма новага падручніка. Ён адзін зрабіў тую працу, якую робіць звычайны інстытут акадэмічны. Гэта было авантурна, але ён зрабіў гэта, бо ў яго была такая мара. Ён бачыў, што ёсць серыя ЖЗЛ. Няма беларускага твора ў гэтай серыі. Олег Антонович загарэўся і напісаў такі твор. Раман пра Купалу, як агонь, як вада, і гэты твор выйшаў такі ў серыі ЖЗЛ. Ужо на бальнічным ложку, дарэчы. Піша кнігу «Займальнае літаратуразнаўства», таму што ёсць такая ніша ў літаратуразнаўстве, і ў беларускай літаратуры гэтага яшчэ не было да Лойкі. Ён быў чалавекам вельмі вясёлым, пазітыўным, менавіта такім караткевічаўскага складу. І няма беларускіх рамансаў, такіх папулярных, якія б маглі ў застоллі гучаць у беседзе. Ён піша беларускае танга. Беларускае танга, беларускае танга, незабыўны ўспамін, ты пакліч мяне Ганка, «Абдымі мяне Ганка, пацалуй мяне Ганка у цвіценні шыпшын». Это любимая застольная песня была філфака. Ён паэт ва ўсім, і ягоная шчодрасць душэўная, фенаменальная, рэдкі дар увесь час аддаваць. І самае галоўнае, што аддаючы, ён не губляў, а набываў. У яго ўвесь час было, што аддаваць. Ёсць толькі новы час з кожнай першай пралескай,
з першым промнем над росным пералескам. Ёсць толькі новы час з кожным першым каханнем, з першаю зоркай над першым горкім расстаннем. Ёсць толькі новы час з кожным коласам першым, які з вянком славы над кожным жывым і памершым. Ёсць толькі новы час. Былы яго аснова. Часу старога няма, спрадвеку ён толькі новы, як згодзін таксама я з тым, з чым кожны, напэўна, згодны, ёсць толькі новы час, які заўжды пераходны. О его семейной жизни. Его жена Лидия Ивановна недолго проработала диспетчером на физическом факультете БГУ. Все обязанности по дому, все хлопоты взяла на себя. Она была домохозяйкой и тем самым каким-то образом помогала Олегу Антоновичу осуществить его планы и задумки. Олег Антонович был человеком добрым и мягким, но не всегда. Когда дело касалось принципиальных вопросов, когда дело касалось его творчества и научной деятельности, он мог быть совершенно другим. Его дети, дочь Антонина, она доктор филологических наук, профессор, работает в Российском университете дружбы народов. Она филолог. Его сын Павел, историк по образованию, он работал в БГУ, а также в Национальной академии наук, но, к сожалению, в 2010 году его не стало. И внуки Олег, Надежда и Виталий. Какие увлечения были у Олега Антоновича? Простые, хорошие, обычные. Рыбалка, лес, грибы. Но, наверное, немногие знают, что он писал песни. Он был и композитором, и поэтом. Слоним для него был городом особенным. В этом городе прошло его детство, юность, и он всегда говорил, что в Минске он гость, а в Слониме он дома. И когда у него возникли проблемы со здоровьем, он вернулся в Слоним, о котором он однажды сказал так. «Город, в котором человек родился и вырос, входит в человека, он создает его и украшает по-своему, потому что в свете нашей души есть свет солнышка, которое заглядывало в окна материнского дома». Олега Антоновича Лойко не стало 19 ноября 2008 года. И в ряду имен славных белорусов, представителей искусства, культуры, литературы, его имя излучает особый свет, излучает особую теплоту. И это все благодаря его таланту, уму, его чувствам, его щедрости и доброте. А он таким и был очень талантливым, светлым, добрым и щедрым человеком. Он, Олег Лойко. Высокі колас, сэнс высокі. Вазьмі мяне ў высокі тень, яднаючы зямныя сокі і ціхі сонечны прамень. Немарнай пустальгой былінкай сысці пад пылу паветь, з табой у полі хоць хвілінку у поравень пашелестець. А лепш, каб тень мой непахілы пры залатой тваёй сцяне блакітнай песняй небасхілы насычвалі, як грунт вясне, і тень мой з гонкім тваім тенем, там, дзе бясконцасці мяжа, дрыготкім сонечным спляценнем пад сэрцам песні задрыжаў, той залатой, як ты, мой колас, спакон вяковых баразён, якога ціхі мудры голас, нібы грамы зямлі чуцён.
вновь, где бы мы не причалили, к островам ли сиреневых птиц, к мысу радости, к скалам печали. Не поднять нам усталых, песни.